Добрый день, дорогие сябры! Сёння мы разом з вами адправімся ў кулінарна-містычнае падарожжа па кніжцы «Пачастунак для цмока». Аўтарам твора з'яўляецца знакамітая беларуская казачніца Алена Масла. Хачу дадаць, што кніга напісана спадарняй Аленай у суаўтарстве з не менш знакамітай асобай, этнографам Ларысай Мятлеўскай. Скажу шчыра, кніга атрымалася неверагодная, з элементамі нон-фікшн. Для тых, хто не ў тэме, хачу пазначыць, што азначае гэты тэрмін. Гэта калі твор заснаваны на рэальных падзеях і фактах гісторыі. А ў перакладзе з ангельскай мовы азначае не вымысел. І сапраўды, гэта ўсё так, і ў гэтым вы зможаце пераканацца падчас нашага знаёмства з кнігай і яе героямі. Яшчэ вясной мне пашчасціла прысутнічаць на першай прэзентацыі гэтай кнігі, і скажу я вам, гэта было захапляльна. Канешне, за гэты час у сеціве прайшла шырокая рэкламная кампанія. Мяркую, што многія з вас ужо паспелі набыць гэту кнігу і прачытаць яе. І тым не менш, хачу і я свой узносак зрабіць у папулярызацыю твора, над якім аўтары працавалі не адзін год. Спадзяюся, што вы будзеце чытаць кнігу разам з дзецьмі або унукамі, шаноўныя сябры. Бо менавіта вось такіх казак, дзе пераплятаюцца гісторыя, міфалогія і сучаснае жыццё, пачынаецца выхаванне любові да радзімы, пазнанне яе гісторыі і культуры, і яе звычаяў. З першай старонкі падзеі захопліваюць чытача. Зараз крышку пачытаем. Гісторыя гэта пачалася на сыходзе зімы. Дзьмуў моцны вецер, а снег сыпаў так густа, што свету белага не было відаць. Людзі сядзелі па хатах, бо пра такое надвор'е кажуць: добры чалавек і сабаку з дому не выганіць. Прафесор Мяльдзіс таксама быў дома і, прыстроіўшыся ў крэсле ля акна, чытаў кнігу. Узняўшы вочы ад старонкі, прафесор раптам убачыў, як бронзавая фігура войта ля ратушы зварухнулася, і ён, падняўшы ўгару ключ ад горада, пакруціў ім некалькі разоў, а пасля зноў застыў. Уражаны прафесор кінуў кнігу, хуценька апрануўся і пабег да ратушы. Вецер раптоўна адціх, над горадам плыў пах цынамону і ваніліну, а замест снегу на плошчы ля ратушы ляжалі горбы мукі, і ў іх валтузіліся і спрачаліся дзве дзяўчынкі ў дзіўных уборах. «Вось табе, Янюся!» – крычала вышэйшая і застрашліва махала патэльняй. «А вось табе, Кунюся!» – не паддавалася ніжэйшая, баронячыся апалонікам. Іхныя чапцы пазбіваліся на бакір, на фартушках перазвязваліся матузкі. Прафесор, пракашляўся і далікатна сказаў: «Перапрашаю, ці магу я нечым вам дапамагчы?» Дзяўчаткі затузаліся яшчэ мацней. «Рэцэпт андзюдзявіцкай, а я кажу ад завадскай». Прафесор прыўзняў капялюш і назваўся: «Прафесор Мяльдзіс. Калі я правільна зразумеў, вы не можаце вызначыць, хто са славутых гаспадынь мінулага запісаў абраны рэцэпт?» – спытаў ён. Кунюся з Янюсяй спынілі валтузню і ўтаропіліся на мінака. «Памірыйцеся, не рабіце праблемы на пустым месцы», – умольна склаў рукі прафесор. «Абедзве былі цудоўнымі гаспадынямі, абедзве жылі ў 19 стагоддзі, тады ж і кнігі свае выдалі. Цюндзявіцкая напісала літоўскую гаспадыню, а завадская – літоўскую кухарку. Як даследчык іхняга жыцця і дзейнасці, гэта кажу я вам. І там выдатныя рэцэпты старабеларускай кухні. Гатуйце з абедзвюх кніг, і будзе ўсё смачна». Словы прафесара гучалі пераканаўча, і дзяўчаткі паспакайнелі. Яны закруцілі галовамі да бакі, агледзеліся і загаласілі зноў: «Ой, дзе гэта мы?» Відавочна, агні вялікага горада напалохалі іх. «Мы дапамагалі пану кухару», – хліпаючы пачала тлумачыць Кунюся.
да вялікага балю у князя Радзівіла ён мусіў напячы салодкіх сняжкоў. А мы замест таго, каб прыбрацца і памыць посуд, збеглі на млын. Хацелася паглядзець, як муку мелюць. Там і заспрачаліся. Ага, падтрымала Кунюся, а тады ўзняўся вецер і нас разам з мукой сюды занесла. Вось, нават у кішэнях мука. І куды ж гэта мы трапілі? 21 стагоддзе, Мінск. Даўней Вялікае княства Літоўскае, а цяпер Беларусь, адказаў прафесар. Шчаслівы тым, што стаў сведкам казачнай дзеі. На імгненне, аджыўшы бронзавы войт, вялікім ключом ад горада адамкнуў міжчасавую прастору і перанёс дзяўчат з мінулага ў сучаснасць. Ого, здзівіліся сяброўкі, а як нам трапіць цяпер дамоў? Тут бронзавы войт зноў зварухнуўся. Яніна і Кунігунда, мусіце прыгадаваць 12 страў старасветскай кухні для тутэйшых людзей. Толькі пасля гэтага змагу вярнуць вас дамоў. Урачыста прамовіў ён і зноў знерухоміў. Вось дык так, Янюся з Кунюсяй заплакалі яшчэ мацней. Яны ж на кухні князя Радзівіла ўсяго толькі кухцікі, робяць, што пан кухар загадае, прыбіраюцца, посуд мыюць і чысцяць бульбу. Абіраюць. Як гатуюцца стравы, назіралі толькі здалёк. Кухцікі пакідалі на зямлю патэльню і апалоннік і моцна абняліся. Як загнаныя ў пастку зайчыкі, яны спалохана аглядаліся наўкол. Што ж далей вырашыў прафесар Мяльдзіц зрабіць? Ён вырашыў адвесці дзяўчатак да пані Лоры, якая вандруе па ўсёй Беларусі і збірае рэцэпты страў, якія здавён рыхтавалі мясцовыя жыхары. А кнігі Цюндзявіцкай і Завадскай ведае на зубок. Яна ж павінна дапамагчы кухцікам прыгатаваць гэтых 12 страў старасветскіх, каб яны змаглі вярнуцца ў свой час на кухню князя Радзівіла. Ось так распачынаюцца прыгоды Янюсі і Кунюсі ў сучасным Мінску, які падаўся ім з першых хвілін казачным, загадкавым і дзівосным. Пані Лора з радасцю прыняла дзяўчатак і пачала апекаваць іх з першай жа хвіліны. Шмат цікавых, часам смешных прыгод чакала дзяўчатак у сучасным Мінску. Многаму яны здзіўляліся, не маглі зразумець, як што працуе, а ў цэлым усё ім тут падабалася. У гэтай кніжцы падрабязна апісаны ўсе 12 рэцэптаў страў, якія кухцікам патрэбна было падрыхтаваць пад кіраўніцтвам пані Лоры. Так што ў вас, сябры, ёсць такая магчымасць паўтарыць усе гэтыя рэцэпты на сваёй кухні. Кніга ўключае цікавы досвед пра дзеда слыннага беларускага паэта Максіма Богдановича, які ў свой час быў кухарам у халопініцкім маёнтку. А мо нават і ў Радзівіла ўдзекалі кухары ў якісьці час. Па ходу дзеяння у аповедзі з'яўляецца новы персанаж – пані Мышковіч, навуковы супрацоўнік музея Максіма Богдановича, якая выдатна ведае радавод сям'і Богдановичу. Яна была вельмі здзіўлена, калі дзяўчаткі-кухцікі успомнілі пра бабулю паэта, бабцю Розалю, якая з'яўлялася беларускай казачніцай і варажбіткай-знахаркай. Вось тады яна і пераканалася, што дзяўчынкі сапраўды прыбылі ў Мінск з далёкага мінулага. Да сустрэчы ў музеі дзяўчаткі разам з пані Лорай падрыхтавалі бульбяны пірог, а таксама даведаліся аб паходжанні бульбы і гарбаты, чаю, скажам так. Аднойчы Кунюся і Янюся выправіліся разам з пані Лорай на кірмаш, каб набыць прадукты для прыгатавання чарговай стравы – абваранкаў. Так, менавіта абваранкаў, я не агаварылася. Бо іх даўней рыхтавалі так. Скручанае цеста кідалі ў вар, кіпяток, а потым ужо запякалі ў печы. У дзяўчатак разбегаліся вочы, гледзячы па баках падчас шпацыру па кірмашу, па рынку, скажем так. Але яны былі выхаванымі і таму нічога не выпрошвалі ў пані Лоры. Але ж, пабачыўшы горы цукерак,
яны не здолелі сузіраць гэта моўчкі. Таму пані Лора, канешне, купіла ім салодкія прысмакі, якія ў тым доме, дзе яны служылі, трымаліся ў прыемнай аптэчцы разам з кавай, чаем, какава і шакаладам. І выдаваліся калі-небудзь. А ключ ад гэтай прыемнай аптэчкі быў толькі ў гаспадыні дома. Тут жа на кірмашы пані Лора сустрэла свайго знаёмага, адмысловага экскурсавода пана Яраша, які шмат чаго ведае пра Мінск і не толькі ведае, а ўмее добра пра гэта расказваць. Спачатку пан Яраш таксама не паверыў, што Янюся і Кунюся з'явіліся ў Мінску з 19 веку, але калі кухцікі на пытанне пана Яраша, што з'яўлялася ў замежнай шляхты найлепшым пачастункам, распавялі яму пра чорнага гуся, ён аслупянеў, бо толькі рэдкія знаўцы даўніны ведалі гэты факт. А яшчэ пан Яраш паведаміў пані Лоры трывожную навіну. Нешта не тое дзеецца ля Змеевай гары ў Мінску. Ці не абудзіўся зноў той цмок пра колькі стагоддзяў. А пра тое, як разгортваліся падзеі далей, мы пагаворым з вамі ў наступны раз. Заставайцеся з намі на канале «Казкі на канапе». Да пабачэння, да новых сустрэч!